Доўгая і слаўная гісторыя беларускай зброі. Гісторыя перамогаў і мужнасці, патрыятызму і самаахвяравання. Свой адлік вядзе яна з даўніх часоў. Але гэты дзень і гэтая бітва былі момантам, калі вырашаўся лёс вялікага княства літоўскага. І калі б мужнасць здрадзіла нашым воям, параза магла б пакласці канец нашай дзяржаўнасці. Маскоўскія войскі неперадольнай чорнай хваляй накрылі нашу зямлю. Ім скарыліся Смаленскі Віцебск, Менскі Гародня, была спаленая і разрабаваная Вільня. У год 1660 ад нараджэння Хрыстова Вялікае княства літоўскае працягвала жыць пад акупацыяй. Бітва пад Палонкай, каб яе значэнне неяк ацаніць, трэба ўявіць, представить себе, какая это была ситуация в этот час. Это середина войны страшной. Это краина под оккупацией. Корона под оккупацией шведских войск. Великое княство Литовское под оккупацией московских войск. Только особные выспы, островы супротиву. Вот на Беларуси это Стары Быхов, это Ляховичи, это приватные крепости, вельми моцные, Радзівілаўскі, Слуцак и іншыя. Это вот выспы, якія даюць надзею, што можам яшчэ ўратавацца. Натуральна, што тыя часы 17 стагоддзя не было столькі войскаў, каб кожны куток акупаваць. Але занялі практычна ўсё. В важнейшых гарадах, важнейшых замках стаялі маскоўскія гарнізоны, некаторыя не маглі здабыць. «15 студзеня 1659 года войскам царскага ваяводы Івана Хаванскага быў захоплены і Берасцейскі замак. А ўжо ў сакавіку наступнага года 30-тысячная маскоўская раць падышла да Ляхавіцкага замка, аднаго з апошніх няскораных на нашай зямлі. Але 4000-тысячная фартэцыя і не думала капітуляваць. Яна мужна і ўпарта баранілася. 2 месяцы доўжылася знясільваючая аблога. І калі сілы абаронцаў ужо сыходзілі, іх малітвы былі нарэшце пачутыя. На даляглядзе з'явіліся першыя постаці коннікаў. Да горада падыходзіла аб'яднанае войска вялікага гетмана Паўла Сапегі і кароннага палкаводца Стэфана Чарнецкага. Наша краіна упарта не жадала ператварацца у расійскую правінцыю. Спрыяльныя ўмовы для рашучага адпору акупантам з'явіліся у 1660 годзе пасля таго, як у вайне са Швецыяй, якая ішла адначасова з вайной з расійскай дзяржавай, было падпісана Аліўскае замірэнне. Паводле Аліўскага трактату вялікі князь і кароль Ян Казімір Ваза адмаўляўся ад прэтэнзій на шведскі трон. Гэта дазволіла перакінуць нашы войскі, занятыя на поўначы, баявых дзеяннях са шведамі, супраць вялізнай арміі расійскай ваяводы Івана Хаванскага. Агулам нашыя сілы складалі 10 000 вояў. Колькасць маскоўцаў была ўдвая большая. Менавіта таму царскі ваявода Хаванскі, не задумваючыся, вырашыў спачатку даць бой сілам Сапегі і Чарнецкага, а потым ужо працягнуць аблогу. А 8-й раніцы 25 чэрвеня войскі сталі адно насупраць другога. Іх раздзяляла невялікая балоцістая рэчка Палонка. Сапега размясціў у цэнтры сілы Чарнецкага, а сваіх вершнікаў па баках ад яго. Хаванскі ж у цэнтры свайго войска паставіў пяхоту, якую таксама атачалі конныя сілы. Царскі ваявода, добра разумеючы сваю колькасную перавагу, заатакаваў першым.
Спачатку Хаванскі кінуў у бітву пяхоту, завязалася упартая сеча. Пад агнём рушніц і ударамі шабляў вояў Чарнецкага гінулі царскія жаўнеры. Нашае ж войска не адступіла назад ні на крок. Імкнучыся перамагчы колькасцю, Хаванскі кінуў у бой яшчэ 6000 пяхотнікаў. Але і гэтая атака не прымусіла нашых вояў паказаць спіны. Наадварот, пад агнём царскай артылерыі войска Сапегі перайшло ў контрнаступ. Пераадолеўшы водную перашкоду, нашыя воі фактычна адмовіліся ад магчымасці адступлення. Цяпер выбар стаяў проста: перамагчы альбо загінуць. Магчыма, разуменне гэтага надало нашым продкам сілаў, мужнасці і упартасці. І вось ужо змяшаліся шыхты маскоўцаў. Вось паварочвае назад конніца Хаванскага. Вось сам ваявода, паранены шабляй у галаву, і ягоныя памочнікі уцякаюць у разгубленасці. А нашыя ваяры, здаецца, не ведаюць стомы, і маскоўцы пачынаюць адступаць. І нібыта помсцячы за ўсе тыя здзекі і гвалт, што чынілі заваёўнікі на нашых землях, кінуліся нашыя вершнікі наўздагон уцекачам. Пазней сам Павел Сапега, нібы апраўдуючыся, тлумачыў у лісце: цяжка было раз'юшаным жаўнерам звязаць рукі, і выбілі яны 3000 да 1. Агулам жа, каля невядомых да тых падзей невялікай рэчкі Палонкі і аднайменнай вёскі знайшлі свой апошні спачын каля 5000 маскоўцаў. Гэта быў поўны разгром галоўнай царскай арміі, што дзейнічала на землях Вялікага княства Літоўскага. У вайне адбыўся карэнны пералом, які даваў магчымасць перанесці баявыя дзеянні на тэрыторыю самой маскоўскай дзяржавы. А пераможцы у кінутым абозе знайшлі шмат пораху і ядраў, а таксама багата мукі і правіянту. А з якой удзячнасцю сустракалі нашых ваяроў абаронцы. Прашу звярнуць увагу, нашы войскі ў той вайне ніколі не перамагалі колькасцю. Ніколі. Маскоўцаў заўсёды было больш. Яны збіралі свае ўласныя войскі, аграмадныя дваране, асабліва дваранская конніца. Яны мелі наймітаў, яны вербавалі перад вайной па ўсёй Еўропе. Яны мелі генуэнскую пяхоту, яны мелі рэйтараў нямецкіх. Нашыя перамагалі якасцю жаўнера, якасцю камандавання войскам. І бітва пад Палонкай адзін з такіх прыкладаў. Прычым якраз яна хіба сведчыць пра лепшую якасць нашага жаўнера, таму што там не было нейкіх такіх хітрых абходных манеўраў, тактычных прыёмаў у ходзе бітвы. Там было лабавое сутыкненне в асноўным. І в гэтым лабавым сутыкненні наша нешматлікае войска перамагло, разбіла і змусіла уцякаць маскавітаў. І гэтая перамога – это была іскра надзеі. І ад такіх іскраў запальвалася полымя супраціву па ўсёй краіне. Гэтая перамога мела вялізнае значэнне. Яна засведчыла пераход ініцыятывы на наш бок і была пачаткам контрнаступу ў той вайне. З бітвы пад Палонкай фактычна пачалося вяртанне захопленых гарадоў і замкаў. Таксама гэтая перамога над маскоўцамі натхніла многіх месцічаў і сялянаў на ўзброеную барацьбу. А ў доўгім летапісе нашай гісторыі становіцца яшчэ на адну слаўную старонку болей. Сёння на Белсаце о 21:25 у прэм'ерным выданні тэлечасопіса